Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Па словах расійскага пасла ў Беларусі Дмітрия Мезенцева, Расія і Беларусь, цытую, у найбліжэйшы час могуць знайсці аптымальныя рашэнні па нафтагазавых пытаннях, нягледзячы на адрозненні ў пазіцыі бакоў. Што не спыняе афіцыйны Мінск ад пошукаў альтэрнатыўных пастаўшчыкоў на беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы апроч расійскай іншай нафты. Ці варта спадзявацца, што Мінск і Масква памірацца цягам найбліжэйшых месяцаў? І ці будзе гэта азначаць, што замірэнне, што пытанне цэн на нафту і газ знятае і канфлікт вырашыцца на карысці беларускага боку? Пра гэта ды шмат што іншае мы сёння поговорим с моим гостем у студии, политичным аналитиком Валерием Карбалевичем. Добрый день, спадар Валер. Добрый день. Спадар Валер, вот вы доверяете, верите послу, что найближэйшым часам, нягледзячы на вот, ну и далей по тексте, усё вырашыцца? Ну, бачыце, ситуация такая, что у бакоў няма іншых вариантов, як дамаўляцца. Бо как поставлять нафту в Беларусь, в этом зацікаўлены российские компании, в этом зацікаўлены белорусский бок. А альтернативы, реально альтернативы российской и нафте, и газу нема. Тому бакоў нема просто іншых вариантов, як неяк дамаўляцца, шукаць компромисс. Тому, в принципе, думаю, что так, компромисс давядзецца шукаць. З якімі ахвярамі, на чью карысць? Ну, гэта цяжка сказаць, ну, але ведаеце, такая ёсць выснова, што калі у выніку дамовы абодва бакі незадаволены, то гэта якраз і ёсць кампраміс. Таму Пуцін таксама не вельмі зацікаўлены ў тым, каб тут магла ўзнікнуць некая нафтагазавая вайна. Бо бесперапынны транзит праз беларускую тэрыторыю нафты і газу еўрапейскім спажыўцам – это важны чыннік замежнай палітыкі Расіі. І калі тут узнікне некая вайна і некія перашкоды з тым транзітам, то гэта удар па прэстыжу Расіі таксама і магчымыя канфлікты з еўрапейскімі спажыўцамі. Таму тут як бы трэба шукаць кампраміс. Ну, у прынцыпе, вы большага пагаджаецеся з маім недаўнім госцем, палітолагам з Масквы, супрацоўнікам Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірылам Коктышам. Прычым той вось канкрэтна назваў, ну, фактычна ледзь не дату, калі гэтае замірэнне пройдзе. Я зараз папрашу паставіць невялічкі кавалачак, буквально на хвілінку, такой размовы, каб мы далей маглі абмяркоўваць эту тэму. Калі ласка. Мы разумеем, что год 70-годия, 75-годия Великой Победы Беларусь и Россия не могут посвариться. Это довольно символичная дата, это довольно символичная перемога. Тому... Але пагадзіцеся, посварыцца ў гэты год таксама выглядала б сімвалічна. Да не, я бы сказал так, что дамоўленасць без гэтых $10 уже існуе. Размова ідзе аб $10, і калі ёсць некая страхоўка, якая нікуды не дзенецца, і зразумела, што гэтая страхоўка ёсць. І, ну, ўсё ж такі, конечно, за морам, можа, нефть каштуе танней, але колькі будзе каштаваць перавоз, за морам цялушка-пялушка. Ну, прагучалі словы пра тое, што мы гатовыя набываць нафту па сусветных коштах. Так, а навошта, калі магчыма набыць расійскую нафту танней? Пакуль мы назіраем тактыку, а не стратэгію. Стратэгічна Мінск разумее, што ўсё добра. І Масква заходзіць з таго, што ўсё добра. Але тактычна, конечно, што магчыма і папугаць Маскву, папалохаць Маскву тым, што ўсё ж такі сюды пойдзе некая другая нафта, і нават, што нафтаправод дружба, можа быць. Ну, плюс трэба разумець, што ў Расіі змяніўся ўрад, і тут яшчэ, скажем так, Мінску трэба знайсці, выпрацаваць нейкі дыялог з новым кіраўніком ураду, бо там ўсё ж такі расклад даволі радыкальна змяняецца. І мне здаецца, што, ну, калі б я прымаў рашэнне, то я б зараз ціск бы такі не працягваў, бо з новым
прэм'ерам адчыніліся новыя магчымасці, аб якіх магчыма, трэба і варта дамаўляцца. Такім чынам, до 9 траўня памірацца? Конечно. Ну, вось такое прадказанне палітолага Кірыла Коктыша, што до 9 траўня памірацца Мінск і Москва, таму што, такі год, 75-е ўгодкі перамогі ў Другой сусветнай вайны, вялікай айчыннай для афіцыйных асоб Мінска і Москвы. Ці можна думаць, што нейкая дата, нейкае святкаванне 75-х угодкаў перамогі маюць значэнне ў гэтым канфлікце? Не думаю, што тут дзень перамогі нейкі такі вельмі важны чыннік, які падштурхоўвае да таго, каб паразумецца, бо сапраўды мінулым годам было 20годдзя існавання саюзнай дзяржавы, а тым не менш нават у момант юбілея не змаглі бакі нават выйсці да журналістаў і хаця б сказаць нейкія дзяжурныя словы пра саюз, супрацоўніцтва і так далей. Так што, думаю, што гэты чыннік не працуе. Іншая справа, што ўвогуле разумець пад словам «памірацца». Я казаў толькі пра тое, што давядзецца дамаўляцца пра цэны на газ і нафту. Таму што гэта не тая сітуацыя, што калі Беларусь можа сказаць вы не хочаце нам прадаваць тут па тых цэнах, якія мы хочам, мы пойдзем тады ў другі бок і шукаць некага іншага пастаўшчыка. Вось гэтая сітуацыя это не тая. Беларусі няма асаблівых альтэрнатываў. Іншая справа, што яе можна стварыць, эту альтэрнатыву, але гэта даволі працяглы час, даволі вялікія капіталаўкладанні, важныя палітычныя рашэнні, тэарэтычна гэта магчыма. Але на сённяшні дзень такой альтэрнатывы няма. Таму бакам трэба дамаўляцца пра кошты і бесперашкодныя, бесперапынныя пастаўкі нафты і газу. А што тычыцца дамаўляцца ў некім глобальным плане, дамаўляцца, скажам, па тых дарожных мапах, пра якія гаворка вялася ўвесь мінулы год. Вось тут, мне ўяўляецца, ёсць сур'ёзныя праблемы, і я думаю, што пакуль гэты праект з дарожнымі мапамі проста падвісае. Проста падвісае па шмат якіх прычынах. Мне падаецца, што, можа, сёння расійскаму кіраўніцтву ўжо не так важна гэтая беларуская тэма, беларускі кірунак, таму што там палітычныя перамены, канстытуцыйныя перамены адбываюцца. І прычым той варыянт, які выбраў Пуцін, ён не звязаны з Беларусю, як пра гэта казалі увесь мінулы год. Другі момант, там новы ўрад, новаму ўраду трэба прыйсці, увайсці ў курс справы, зразумець, пра што это дарожныя мапы. Магчыма, што яны паспрабуюць нават нешта там рэвізію некую правесці ў тых картах, якія ўжо, ў тых мапах, якія ўжо узгоднены. А є ж яшчэ 31-я мапа, якая прадугледжвае ўвогуле стварэнне наднацыянальных органаў, нават агульны парламент і агульна прэзідэнта. І гэта вельмі дзіўна, і не думаю, што на гэтую мапу пагодзіцца беларускі бок. А з іншага боку, афіцыйны Мінск уключыўся ў гэтую гульню з падпісаннем гэтых мапаў толькі дзеля аднаго, каб атрымаць расійскія прэферэнцыі, каб атрымаць льготныя цэны на газ і нафту, атрымаць крэдыты, льготны доступ на расійскі рынок. А цяпер атрымоўваецца, што нічога гэтага Беларусь не атрымае ад Расіі. Тады ўзнікае ўвогуле пытанне, навошта гэтая гульня, гэтыя мапы. Калі Расія падымае цэны на газ, падымае цэны на нафту, то сэнсу афіцыйнага Мінска працягваць гэтую гульню няма. Таму я думаю, што пытанне з пытаннем паглыблення інтэграцыі пакуль падвісае. І калі Кірыл Коктыш меў на ўвазе менавіта гэтыя рэчы, што дамовіцца па праблемам інтэграцыі, то я думаю, што тут наўрад ці. Не ведаю, можа быць, сапраўды ён меў на ўвазе толькі такія камерцыйныя пытанні, менавіта нафтавыя, таму што няма дзе больш, як вы кажаце, сапраўды, сёння не пойдзеш і не скажаш там, я тады купляю там, калі тут мне кошт не падабаецца. Але у любым выпадку размовы пра тое, што вось гэтае свята
ці гадавіна, это 75-е ўгодкі перамогі, гэта такая казырная карта ў рукаве беларускіх уладаў у гэтым гульні з Крамлём. Вот мне таксама падаецца, што гэта крыху нацягнутае параўнанне. Так, нацягнутае, і, дарэчы, Лукашенко ў адным з сваіх выступаў, здаецца, пры ўручэнні прэміі за духоўнае адраджэнне узгадваў пра гэтую тэму, што вот так крычаць пра перамогу, а на самом рэч вядуць сябе не па-партнёрскі, не па-стаюзніцкі. Тое, што Лукашенко будзе спрабаваць апеліраваць да гэтага, магчыма, так, але я не думаю, што гэта спрацуе. Я б звярнуў увагу тут на вось гэты выступ Пуціна з пасланнем федэральнаму сходу. Усе эксперты ўчапіліся за тую частку, дзе гаварылася пра канстытуцыйныя змены. І зразумела, чаму гэта найбольш цікава. Але я б звярнуў увагу на іншую частку. Фактычна 80% выступу Пуціна было прысвечана сацыяльным пытанням. А справа ў тым, што ўжо 9-й год падаюць даходы расійскіх грамадзян. І давер грамадства расійскага да ўлады зніжаецца, рэйтынг Пуціна падае. І сацыёлагі спрабуюць даводзіць, што насельніцтва незадаволена тым, што актыўная замежная палітыка вядзецца за кошт скарачэння ўзроўню жыцця ў самой краіне, ў самой Расіі. І тое, што Пуцін гэта заўважыў і пачаў пра гэта гаварыць, то бок апеляваць да тых тэмаў, якія хвалююць людзей. А дзе ўзяць грошы на гэтыя сацыяльныя праграмы? Значыць, трэба забраць з замежнай палітыкі. Вось і таму трэба скараціць падтрымку Беларусі. І я думаю, што вось палітыка скарачэння прэферэнцый Беларусі і вось гэты паварот расійскай улады да сацыяльных праблем унутры краіны, яны вельмі цесна адно з другой звязаны. Вось, каб гэтыя праграмы сацыяльна рэалізаваць, трэба забраць грошы ад Беларусі. І таму я думаю, што тут ёсць вялікая праблема для Беларусі. У такім выпадку я вяртаюся ізноўку да словаў расійскага пасла Дмітрыя Мезенцева. Ці можна, калі казаць пра тое, што найбліжэйшы час бакі могуць знайсці аптымальнае рашэнне па нафтагазавых пытаннях, я маю на ўвазе у такім выпадку кошт. Кошт наўрад ці нават калі мы знойдзем адказы на гэтыя пытанні, то па выніку кошт будзе не той, пра які марыў афіцыйны Мінск. І калі казаць пра, скажем так, кампенсацыю за брудную нафту ці яшчэ што іншае, таксама ці можна давяраць паслу, што нам выплацяць тое, на чым настойвае беларускі бок? Калі казаць пра гэту лакальную праблему кампенсацыі за брудную нафту, то здаецца, што тут бакі дамовіліся, гледзячы па той інфармацыі, якая ёсць. Але гэта такая невялікая праблема, это частка вялікіх канфліктных вузлоў у беларуска-расійскіх дачыненнях. Тут, мне падаецца, перад Беларусью, як краінай, перад урадам, паўстае глобальны выклік. Калі цэны на нафту і газ падвышаюцца, а цэны на нафту к 2024 году стануць сусветнымі, гэта значыць, што знікае тая велізарная рэнта, якую мела Беларусь ад расійскіх энергарэсурсаў. Таму што, напрыклад, у 2018 годзе 10% бюджэту ішло ад той маржы паміж коштам нафты і коштам нафтапрадуктаў. А я хочу звярнуць увагу, што беларускі ўрад мае рэнту з газу. Справа тым, што беларускі ўрад купляе расійскі газ па адным кошце, а перапрадае беларускім суб'ектам гаспадарання па больш высокім кошту. А маржу забірае ў бюджэт. Таксама гэта рэнта. І плюс яшчэ калійныя ўнаенні. То і Беларусь у значнай ступені краіна з рэнтнай эканомікай. І вось цяпер гэтая рэнта заканчваецца. Яна заканчваецца і таму, што к 2024 году расійская нафта будзе паступаць па сусветным цэнам. І таму, што калі цэны на газ вырастуць, то беларускі ўрад не зможа перапрадаваць
яе ўнутры краіны па больш высокім коштам, бо проста непад'ёмная будзе цана для суб'ектаў гаспадарання беларускіх. Вось, то бок трэба мяняць мадэль эканомікі. Это глобальны выклік. Менавіта на рэнце, на рэнтнай мадэлі будавалася ўвогуле беларуская сацыяльная мадэль. І цяпер паўстае пытанне, што трэба яе мяняць. Трэба шукаць іншыя крыніцы даходаў. Значыць, трэба даваць свабоду бізнесу і шмат чаго іншага. Вось гэтая праблема, мне падаецца, да якой не гатовы ні Лукашенко, ні ўрад, ні беларускае грамадства. Я хочу яшчэ раз вярнуцца да пошуку альтэрнатыўных пастаўшчыкоў. Сёння, рыхтуючыся да нашага эфіру, я выпадкова зайшоў на адзін азербайджанскі інтэрнэт-партал Минвал-Ас, і там кажуць пра тое, што Азербайджан працягвае руку дапамогі Мінску і выводзіць адначасова Казахстан з нафтавай блакады, якую яму нібыта утварыла Расія забаронай пастаўкі нафты казахскай у Беларусь. І дакладна цытую, тут ідзе размова пра тое, што Беларусі будзе набываць азербайджанскую нафту па сусветных коштах. Такую заяву зрабіў Александр Лукашенко, і азербайджанскі бок з радасцю гэта пацвердзіў і прыняў. І плюс да ўсяго пішуць, что, я цитую на мове оригинала, на этом фоне заместитель начальника департамента по организации мероприятий и связи с общественностью Сокар Ибрагим Ахмедов заявил, что мы технически можем поставлять как азербайджанскую нефть, так и нефть других стран сторонам, желающим ее закупать. То есть, по сути дела, Баку одновременно выводит из нефтяной блокады Нур-Султан и протягивает руку помощи Минску. Атрымліваецца, ёсць магчымасць ўсё ж такі знайсці нейкія крыніцы? Праблема ж не ў тым, каб знайсці крыніцы. Нафта на сусветным рынку ёсць, і хоць залейся, што называецца, купляй дзе хочаш. Нават мінулым годам былі нейкія інфармацыі, што нават у ЗША спрабуюць, планавалі купляць нафту, да? З Венесуэлы таксама везлі ў 2010 годзе. Праблема ж у тым, каб гэтая нафта пасля перапрацоўкі на беларускім нафтаперапрацоўчых заводах давала прыбытак, давала маржу. Вось у чым праблема. І сёння ж ўсё ж такі расійская нафта толькі 83% ад сусветнай цаны. На ўсе альтэрнатыўныя крыніцы гэта цана сусветная. І вось калі казаць пра эту нарвежскую нафту, пра якую зараз шмат гавораць, высвятляецца, што толькі пастаўкі з клайпедскага порта да беларускага завода патрэбна $20. Это плюс к цане самой нафты. А сёння ж спрэчка паміж Беларусью і Расіяй ідзе пра $10 прэміі за нафту, за тону. То бок зразумела, што любая альтэрнатыўная нафта даражэйшая за расійскую. Больш таго, я так думаю, што нават калі у 2024 годзе расійская нафта будзе па сусветнаму кошту, думаю, што ўсё роўно яна будзе дзешавейшая, чым любая альтэрнатыўная, бо ёсць лагістыка ўжо адпрацаваная. І тут узнікае праблема больш глыбокая. Калі нафту беларускія заводы будуць купляць па сусветным цэнам, то ці будзе ўвогуле маржа? А калі маржы не будзе, калі прыбыткаў заводаў не будзе, то Беларусі ўвогуле не патрэбна ні 24 мільёна, ні 18 мільёнаў, потому што чым больш перапрацоўваецца нафты, тым больш страты заводаў. А Беларусі патрэбна будзе 7-8 мільёнаў для таго, каб забяспечыць унутраны рынок, каб у Беларусі ў самой быў бензін. Вось, і таму мяняецца ўвогуле ўся логіка гэтага імпарту энергарэсурсаў. І не выпадкова Лукашенко на гэтай нарадзе 2 дня таму казаў, што мы зараз спрабуем і купляць нафту проста каб праверыць, ці будзе эканоміка. Вось, каб паспрабаваць, ці ўвогуле ёсць сэнс, так сказаць, шукаць альтэрнатыў. І я думаю, што сэнс у гэтай і азербайджанскай нафце, і
нарвежской нафте, просто как провести эксперимент и высветлить, ці мае сэнс во всем гэтым. У такім выпадку, нават калі вот мы зараз знойдзем пэўнае паразуменне па кошту на нафту, то гэты кошт будзе вышэйшы, чым мы хацелі б, чым мы спадзяваліся. Ну, як вы і сказалі, што калі незадаволеныя абодва бакі, гэта кампраміс. Ну, вот будзе кампраміс, але фінансава как бы не вельмі для нас прыемны. Гэта ударыць па эканоміцы, гэта ударыць па кішэні шараговых беларусаў. Гэта прывядзе да таго, што ўлады ізноў да нас звернуцца са словамі «трэба зацягваць паясы, цяжкія часы» і гэтак далей. Ці не мае сэнс тады ўладам перад тым, як сказаць пра гэтае зацягванне паясоў, прэзідэнцкія выбары правесці ўвесну, а не ўвосень? Мне тут ужо не адзін раз пытанне задавалі, а што ты чуў пра тое, што магчымы такі перанос? Ну, перш я б хацеў вярнуцца вось да гэтай альтэрнатывы. Разумееце, альтэрнатыва ж патрэбна не толькі, каб як бы выйграць у грашах. Альтэрнатыва – гэта энергетычная бяспека, гэта адрыў ад залежнасці ад адной крыніцы энергіі. Гэта пытанне ўжо не пра грошы, гэта пытанне пра палітычную, эканамічную бяспеку, а ўвогуле гэта пытанне пра незалежнасць. І, дарэчы, еўрапейскія спажыўцы расійскіх энергарэсурсаў, калі яны шукаюць альтэрнатыўныя крыніцы, тыя ж палякі, яны там як бы прайграюць, магчыма, ў грашах, але яны выйгрываюць у забеспячэнні энергетычнай незалежнасці ад Расіі. Таму, калі мы кажам пра альтэрнатыву, то, мусіць, тут трэба гаварыць пра ўмацаванне незалежнасці. А калі гаварыць пра ўмацаванне незалежнасці, то незалежнасць каштуе грошай. І таму тут таксама трэба пра гэта думаць. А што тычыцца выбары, ну, ведаеце, я не думаю, што тут мае вялікае значэнне, гэта будзе ў траўні, чэрвені, ліпені ці ў жніўні. 3-4 месяцы сюды-туды. Не думаю, што гэта неяк, прабачце, моцна паўплывае на некую сітуацыю. Увогуле, калі кажам пра травень, то рашэнне трэба прымаць ужо ў лютым. Ужо ў лютым. То есть, ну, бліжэйшыя 2-3 тыдні. Вось. Ну, ведаеце, тут ёсць для ўлады і плюсы, і мінусы. З аднаго боку, трэба знайсці нейкія грошы для падвышэння заробкаў бюджэтнікаў. Прабачце. Тут трэба некалькі месяцаў для гэтага. Вот. Ну, а з іншага боку, сапраўды, можа, у траўні не так. Сітуацыя дрэнная будзе, як летам. Вось. Можа быць, грошай асабліва і не трэба шукаць. Зараз на гэтым хвалі размоў пра тое, што Расія не ідзе нам насустрач, што яны вось такія дрэнныя, што пагроза незалежнасці, а Лукашенко гарант незалежнасці, які тут гарой за яе стаіць і скажа тут: людцы, трэба тут нам сабрацца. Ну, а за каго ж галасаваць? Ну, вот за гаранта незалежнасці. Я думаю, што правядзенне выбарчай кампаніі Лукашэнкам пад лозунгам «Абаронім айчыну ад расійскага імперыялізма» это вельмі рызыкоўная рэч, і наўрад ці Лукашенко на гэта пойдзе. Ну так, конечно, востра не будзе стаяць. А як па-іншаму? Звярніце ўвагу, вось Лукашенко апошнім часам увесь час кажа пра незалежнасць. Ён нават на гэтым пры ўручэнні прэміі за духоўнае адраджэнне і пра гэта казаў, што я апошні час шмат кажу пра гэта. Но для звычайнага беларускага абывацеля гэта неяк трохі не зусім зразумела. Калі мы кажам пра незалежнасць, то трэба казаць, хто ж этой незалежнасці пагражае. Хто? Амерыканцы? Ці палякі? Трэба называць канкрэтна, так сказаць, ворага, які замахваецца на беларускую незалежнасць, да? А казаць вот так на паўслове, на паўтанах, гэта дрэнна працуе. Палітыцы, асабліва калі палітык звяртаецца да аўдыторыі, трэба казаць зразумелыя рэчы, дакладныя рэчы, простыя рэчы. Вось. Калі праводзіць кампанію за незалежную Беларусь, ну, гэта мала што дадае, бо
абывацель не разумее, што пагражае незалежнай Беларусі. І, дарэчы, гэта адна з прычын таго, што, скажам, апазіцыя не змагла вывесці перад Новым годам на вуліцы шмат людзей, потому што для большасці абывацелей пагроза з боку Расіі, яна дрэнна заўважана. І, дарэчы, кажучы, улады усяляк хаваюць гэтую пагрозу. Усяляк хаваюць, і пра гэтую 31-ю мапу увогуле выпадкова даведаліся, хаця ўжо цэлых паўгода яна была ў праекце. Ось. То бок, пакуль што я не бачу, што Лукашенко плануе праводзіць выбарчую кампанію менавіта вот такім лозунгам абаронім айчыну ад расійскага імперыялізму. Я ўж не кажу пра востры канфлікт з Расіяй, якая гэта выкліча, але гэта можа выклікаць і канфлікт з той часткай электарата, якая вельмі лаяльна ставіцца да Расіі, а такіх большасць у Беларусі. Таму я думаю, што так не будзе. Ну і такім чынам выбары наўрад ці перанясуць на весну хаця б таму, што падрыхтавацца да гэтых выбараў, а гэта азначае там падняць заробкі там бюджэтнікам ці яшчэ нейкім чынам матэрыяльна заахвоціць выбаршчыкаў, не будзе часу у улады. Ну, калі мы кажам пра весну, то мы кажам пра май. Так. Бо як бы уже у сакавіку-красавіку ўжо позна, трэба хаця б 3 месяца. Вось. І ў такім выглядзе я не бачу вялікай розніцы, травень там ці жнівень. І я б зараз не стаў нават гадаць, ці будзе, ці не будзе. Я не думаю, што гэта ўвогуле мае вялікае значэнне. На заканчэнне пра энергетычную бяспеку. Памятаеце, ЗША неяк сказала, што не выключана, што могуць ЗША рабіць пастаўкі на беларускую атамную станцыю ядернага паліва. Ну, нібыта клапоцяцца там і пра свае інтарэсы, але і пра энергетычную незалежнасць Беларусі таксама. Тут устала пытанне нафты, энергетычнай незалежнасці, энергетычнай бяспекі, нацбяспекі па вялікаму рахунку. Взяць бы амерыканцам ды дапамагчы нам прыгнаць тут пару десяткаў танкераў па такім льготным кошце. Танкераў з чым? З уранам, з плутоніем? Не, я зараз пра нафту. А як дастаўляць да беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў? Праз Клайпеду, як зараз і нарвежскую нафту. Ну, вось, бачыце, я ўжо казаў, што $20 за кожную тону. То бок, пытанне дорага. Я думаю, што ёсць варыянты больш танныя, чым амерыканская нафта. Вось. І тая ж нарвежская, думаю, яна ўсё-таки танней нават. Я зараз кажу пра такую нефтяную, нафтавую, гуманітарную дапамогу з боку США. Ну, США не схільныя да гуманітарнай дапамогі вось у такім выглядзе. А чым адрозненне, так сказаць, Расіі ад усіх іншых партнёраў, з якімі Беларусь супрацоўнічае? Толькі Расія гатовая плаціць рэальныя прэферэнцыі за лаяльнасць палітычную. Ні Еўропа, ні ЗША, ні нават Кітай на гэта не гатовы. І ў гэтым як бы праблема. Не гатовыя сёння ні ЗША, ні еўрапейскі звяз кампенсаваць тыя страты, якія Беларусь траціць ад таго, што Расія скарачае гэтыя прэферэнцыі. Тут як бы пытанне закрытае, я думаю. Зразумела. Ну, такім чынам прыходзім да высновы, што канфлікт ўсё ж такі нейкім чынам будзе вырашаны, але кампраміс, пра які мы кажам, будзе такі, вот як вы сказалі, што калі незадаволеныя, застануцца абодва бакі. І працягнем так коса адзін на аднаго глядзець, хоць нібыта і пытанне будзе вырашана на пэўны час. Так, я думаю, што гэты год будзе канфліктным, такім жа канфліктным у беларуска-расійскіх адносінах, як і мінулы год. І тое, што гэтая канфліктная сітуацыя накладваецца на прэзідэнцкія выбары ў Беларусі, на рэформу палітычнай сістэмы ў Расіі, магчыма, неяк змікшыруе гэтую вастрыню, але не з німі зусім.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова о 16 гадзіне. З вядомым лекарам Вітушкам мы пагаворым пра тое, як бараніцца ад розных незразумелых і небяспечных вірусаў. Вітаю.